У нядзелю 5 лютага Мёрскую парафію з пастырскай візітацыяй наведаў біскуп Олег Буткевіч. Вернікі разам са святарамі і міністрантамі сустрэлі ардынарыя перад святыняй. Łaska, witaję nas w naszej parafii. Przyjmijcie od nas tych chleb, jaki zjawiaється znakiem naszej gościnności. Dziękuję. Запалим свеч, счастливые промени наши. Пасля ўрачыстага ўваходу ў касцёл біскупа прывіталі дзеці і моладзь парафіі. Счастливые сёння, дорослые и малечы, мы дякуем Пану за гэту сустрэчу. Хай будзе молитва от шчырага сэрца и песня хвалы до нябёс узнясецца. У прывітальным слове біскуп адзначыў, што гэта не першы візіт у Мёрскую парафію, але сёння ён асаблівы, бо наведвае з біскупскай візітацыі, як кіраўнік дыяцэзіі. Біскуп Олег адзначыў, што заўсёды з хваляваннем прыязджае сюды, бо менавіта ў Мёрах рабіў свае першыя крокі ў святарстве. Заўсёды там, дзе ёсць пэўны пачатак чалавека, гэта такое адчуванне дому, бо чалавек вяртаецца туды, дзе ставіў першыя крокі, дзе вучыўся служэнню. Пробашч парафіі ксёндз Крzysztof Miankina з гэтай нагоды адзначыў. My rady i cieszymy się, że on tu poczynał i to podkreśliwa wielmi często. To z jednego boku, z drugiego my ganarimy się, że z naszej parafii tak mnogo światorów, потому что уже 12 światorów od 89 года rodem z Mjorskiej parafii. Mają теперь двух kleryków, jeden na 5. kursie, drugi tylko теперь wstąpił w orden salezjanów. Мёрскія вернікі памятаюць, як сюды прыйшоў працаваць тады яшчэ зусім малады ксёндз Олег і вельмі ганарацца гэтым. Мы заўсёды гэта памятаем, як што нам дапамагаў робіць. У нас была на плебаніі на 2-м этаже клас, дапамагаў нам робіць рамонтам, нават клеілі шпалерай сцены, ён таксама дапамагаў нам. Таму для нас так заўсёды, як прыязджае біскуп, такі свой чалавек, так адчуваем гэта. Такі прыйшоў светлы, малады ксёндз, які зараз кожнаму усміхаецца, усяму задаволены, рад бачыць любога у касцеле, і малога, і большога, і больнога, і задаволенага, і скрыўджанага. Кожнага прытуліць, кожнага абнімець і парадаваць. На пачатку імшы вернікі памаліліся да Маці Божай, потым біскуп акрапіў усіх вернікаў святой вадой, як напамін аб тым, што ўсе мы ў свой час атрымалі сакрамент хросту. Сваё слова да вернікаў іерарх пачаў з разважання над словамі Хрыста, скіраванымі да апосталаў. Вы соль зямлі. Вы святло свету. Гэтыя словы павінны стаць і праграмай нашага жыцця, адзначыў іерарх. Трэба ўмець адлюстроўваць тое святло, якое зыходзіць ад Бога. Езус чакае ад нас гэтае святла ў нашым штодзённым жыцці. Нам важна заўважаць побач з сабой іншага чалавека, які побач з намі. Бо вельмі важна любіць Бога не абстрактна, як нешта нябачнае, а заўважаць яго ў сваім бліжнім. І калі трэба, мы павінны дапамагчы тым, хто яшчэ блукае ў цемры, знайсці святло веры. Дух Святы ўмацаваў апосталаў у дзень Пяцідзясятніцы, і нас таксама ён павінен умацоўваць падчас канфірмацыі. Трэба толькі адкрыць сваё сэрца для Святога Духа. Бежмаванне, як те слово само означає, штосьці, што грунтуе чалавека ў веры, чыніць яго здольным да абароны. Ну і што вельмі важна, дапамагае менавіта сам момант падрыхтоўкі больш глыбей усвядоміць вялікую таямніцу, якую мы да якой дакранаемся у сакраменце у веры, і вось гэты сакрамент, які з'ядноўвае нам моц, дары ласку Святого Духа. Перад прыняццем сакраменту бежмавання кандыдаты разам з іншымі вернікамі вызналі сваю веру. Потым распачалося ўдзяленне біскупам сакраменту хрысціянскай сталасці. Трэба адзначыць, што ў гэты дзень у Мёрскай парафіі гэты сакрамент прыняло больш за 500 вернікаў. Гэта былі людзі ад 14 і да 83 гадоў.
Пасля удзялення сакраменту канфірмацыі адбылася працэсія з дарамі, а напрыканцы імшы біскуп пасвяціў хлеб і ваду ў гонар святой Агаты, паколькі ў гэты дзень каталіцкі касцёл ушаноўвае памяць пра гэту святую. На заканчэнні імшы моладзь парафіі падзякавала біскупу за ўдзелены сакрамент. Сакрамент, паміж тым, хто яго прымае, выражаецца асаблівая духоўная сувязь. Мы зрабілі крок бліжэй к Богу. Я вельмі рада, што мы атрымалі дары Духа Святога. Я вельмі рада, што ксёндз-біскуп прыехаў сюды. Бацькі кандыдатаў выказалі падзяку пробашчу касцёла ксяндзу Кшыштафу за дапамогу ў падрыхтоўцы да гэтай падзеі. Падзяку атрымала і катэхетка парафіі. По-рознаму перажывалі. Моладзь па-свойму перажывала гэты сакрамент, дарослыя па-свойму. Сёння нават перад святой імшой падышла адна жанчына, ужо такая жанчына ў возрасце, і кажа, што я ўсю ноч не спала, таму што жыла без гэтага сакрамента і думала, што ў мяне ўсё ў парадку. А цяпер як я зразумела, што сапраўды я не ў парадку яшчэ, і ўжо ўсе сакраменты сёння прыму. Так хвалявалася, што я ўсю ноч заснуць не магла. Пробашч касцёла адзначыў, што прыезд біскупа стаў важнай падзеяй для ўсёй мёрзскай парафіі. I zаўсёды przyjazd takiego gościa jak biskup czy drugie gości do nas wielmi radosny, потому что это означает jedność Kościoła. I w tej wspólności my pokazujemy się światu, że my razem z Bogiem перемагаем swoje słabości i spokusy diabła. Со своим пробашчам згодныя і вернікі. Вся парафія, все парафіяне, это все едностина отчувается, и там, когда вертается бискуп, который починал в нашей парафии працевать святаром, то это як это было, я в школу еще ходил тогда, в той час, когда он до нас пришел, было про ксензу Петрайтису, и тому это як все равно вспомин такие молодости. А на заканчэнні імшы ўсе вернікі прачыталі малітву аб пакліканні, бо калі ў каталіцкі касцёл будуць прыходзіць маладыя беларускія святары, у яго будзе і будучыня.